Прывітанне, мае шаноўныя гледачы. Сёння мы працягваем гуляць у Farming Simulator 25 і будаваць кар'еру нашага маладога аграрыя. Мяркую, што ў гэтым відэа мы з вамі пабачым, колькі атрымаем прыбытку ад гадавога выкарыстання поля свайго. Але давайце ўсё па чарзе. Пачынаем. Ну вось наступіў новы месяц, кастрычнік. І ў кастрычніку мы ўжо заплаціць паспелі свой падатак ці за карыстанне крэдытамі, які ў нас маецца. Дзякуй Богу, у мінулым месяцы мы зрабілі даволі шмат працы, што нам дазволіла і набыць новы груз. Так, прыгадаю вам, гэты груз вельмі мне спадабаўся. Ён для бараны, для плуга, я ўпэўнены, таксама падыдзе. Вельмі добра, і глядзіце, у нас расце трава выдатна. Проста выдатна. Калі ў нас кастрычнік, то зіма, канешне, прыйдзе ў снежні. А мяркую, што ўсё ж такі мы першы пакос будзем рабіць ужо вясною. Ужо вясною. Давайце ведаеце, што будзем рабіць у такім выпадку, пакуль мы будзем чакаць. Мы будзем спрабаваць зарабіць на працах, якія нам даступны, як і ў мінулы раз. Усё, што ад нас патрабуецца, гэта наш час, правда? Мы ж не будзем спаць ногі задраўшы. Мы будзем працаваць штодзень, каб адпрацаваць свой крэдыт, каб, магчыма, дарэчы, набыць сабе дом першасна, каб мы не спалі ў гэтага дзядзькі, які нас падмануў у першым відэа. Потым, што я мяркую, нам трэба будзе зрабіць. Я б хацеў яшчэ сабе набыць поле, якое б нам дазволіла развівацца ў бок жывёлагадоўлі. У мінулыя гады нас навучалі тое, што найбольш карысным, найбольш важным ці прыбытковым бізнесам гэта вырошчванне авец, бо з іх можна атрымаць поўсць, якую потым можна выкарыстоўваць для выпрацоўкі тканіны, а потым адзежу і гэтак далей, то бок гэта з'яўлялася раней найбольш прыбытковым, але, як вы ведаеце, часы мяняюцца, эканоміка развіваецца або стагнуе, і нам, трэба разумець, што трэба мець, так бы мовіць, руку на пульсе, правда? І вось глядзіце, каля нас знаходзіцца вось гэтае, дзе мы і стаімо, для жывёлагадоўчай фермы. Давайце паглядзім, колькі ў нас тут маецца прастора, ці вось гэтая дзялка, яна нам падыходзіць, і мяркую, што так, бо вось менавіта тут, каля вось гэтага заводу, у нас можна будзе пабудаваць, па-першае, авечкагадоўчая ферма, а яшчэ не забываемся, што ў нас ёсць магчымасць вырасціць козачак. Давайце мы яшчэ і іх паглядзім, што яны нам могуць даць. Пакуль што нам недаступна оўцы, бачыце, у нас ёсць, козы, там будзем займацца, пойдзем у оўцы, каб мы іх маглі карміць з нашага поля вось гэтага. Нас вучылі займацца толькі вялікімі будынкамі. Гэта найбольш эфектыўна. Вось, а таму менавіта іх мы і будзем выкарыстоўваць у якасці асноўных сродкаў вытворчасці. Вось. Вялікія займаюць менш месца, выпрацоўваюць больш прадукцыі. Вось так гэта будзе выглядаць. Прыблізна, вось тут будзем будаваць наш дом, вось тут будзем рабіць нашу творчасць. Жывёлагадоўлю мы будзем займацца. Я не ўпэўнены, што гэта здарыцца ў бліжэйшы час, але, тым не менш, мы да гэтага будзем ісці. Галоўнае, першае наша набыццё, гэта будзе ўсё ж такі оўцы. Потым будзем працаваць над пераходам у іншыя жывёлагадоўчыя прадпрыемствы. Давайце-ка мы зараз з вамі папрацуем на іншых людзей, пакуль у нас ёсць такая магчымасць, і знойдзем сабе кантракт.
Раніца яшчэ толькі пачалася, а мы ўжо зрабілі сваю першую працу. Я задаволены, вы толькі паглядзіце, якая прыгожая раніца ў нас. А? Толькі птушак не хапае. А вось яны, дарэчы. Ну, цудоўна ж, праўда? Калі часам я сабе думаю, што можа не тую працу сабе, прафесію абраў у якасці кар'ернага росту, а потом вось так вось выйдеш на волю, падыхаеш зямлёю, і ўсё адразу мяняецца, ўсё становіцца такім, як павінна быць. Добра, кастрычнік, працу зрабілі, зарабілі троху грошай. На жаль, для нас сёння больш няма задачаў, гэта адзіная. Таму мы проста зарабілі 2144 еўра. Забіраем. Давайте яшчэ раз прабяжымся па спісу задачаў, якія на сёння нам былі мажліва ўзяць сабе. Так. Апрыскванне. О, дарэчы, баранаванне яшчэ на 90 поле. Бяром. Едзем. Так, выдатна, добра. Мы скончылі яшчэ адно поле. Гэта вельмі прыемна асэнсаваць. Давайте зараз з'ездзім до гэтага поля, паглядзім, можа яшчэ з'явіўся нейкі кантракт. Сюды забіраем грошыкі свае. Так, што у нас яшчэ? Пасеў, прыбіранне камень, сухастой. Аранне яшчэ з'явілася. Супер. Паехалі. Выдатна, мы зрабілі ўжо трэцюю замову. Не ведаю, як вы, але мне падаецца, што пачынаць сваю раніцу не з кавы, а з 3000 еўра значна лепш, правда, не? Я мяркую, што так. Давайте паглядзім на кантракты, па-першае. Забяром наш, так, 900 еўра у кішэньку. Опа, гатова. Што ў нас яшчэ даступнае? Камень, сухастой, пасеў. Дрэва, апрыскваеш. О, велічэзнае поле, каб забранаваць. Бяром. Так, чарговае поле зроблена. Вялікае, троху часу ўзяло, але вы толькі паглядзіце. Зараз яшчэ рана. Туман нават не сышоў. 8 гадзіна. Мы ўсталі сёння на 1 гадзіну раней.
і паспелі за 1,5 гадзіны зрабіць 4 кантракты. Я мяркую, што гэта вельмі цудоўная раніца. Проста настолькі цудоўная, што зараз мы ўсё падрахуем з вамі і закрыем кастрычнік на вельмі высокай, цудоўнай, пазітыўнай ноце. Так, я б адразу хацеў спраўдзіць, ці ўсе кантракты мы зрабілі на сёння. Угнаенне, уражай, каменне, апрыскивание, перевозка, посев, прибирание каменью. А тут прибирание, а тут збирание. Вельмі цікаво. Сухостой. Добре. Ну что у нас, до речі, по наших эканамічных рахунках, фінансы? Мы сёння зарабілі зранку 9200 доляраў. Вы разумееце, што мы вось за гэтыя 2 месяцы, за верасень і кастрычнік, мы амаль што закрылі на ўвесь год наши по процентах по нашему крэдыту. То бок кастрычнік супер месяц. Добра. Як то кажа, дзякуй вашаму дому, пойдзем да свайго. Пайшлі класціся спаць і сустракаць лістапад. Лістапад, дарэчы, яшчэ цёмна. Яшчэ цёмна, з нас ужо знялі працэнты по нашаму крэдыту. Пайшлі глянем на нашае поле, як яно выглядае, я вельмі хвалююся за гэта. Ой, паглядзіце толькі на гэты шыкоўны кавёр з травы. І, дарэчы, яго можна касіць. Глядзіце, ўправа знізу там напісана, што яго можна касіць. Цудоўна! Цудоўна! У нас ёсць першы ураджай, які мы збяром. Супер! Просто супер! Ну што, я прапаную не чакаць, я прапаную ўсё гэта зрабіць адразу. Скочым у наш трактар, сядаем. Так, готово. Мы скосили ўсё. Зараз будем варушыць. Калі мы хотим, конечно, каб у нас было сена. Але трэба найперш, перш за ўсё, спраўдзіць, якія кошты у нас сёння, якая цана ідзе за сена і за траву. Таму што, нягледзячы на тое, што сёння лістапад, трава ўсё роўна, конечно, высохне. Яно будзе сенам, калі нам гэта спатрэбіцца. Вось. Але па коштах ці варта гэтыя высілкі той справы, якую мы вытрацім на збор і на варушэнне, перш за ўсё, таму што валкаванне 100% будзе, збор таксама 100% будзе. Пытанне толькі ў тым, ці кошты, якія будуць розніца паміж травою і сенам, яны апраўдаюць нашы выдаткі на тое, каб гэтым займацца. Так, першасць мы гэту адчапляем, потым заднюю. Усё, готово, стаіць. Так, ідзем у кошты, глядзім на цэны. Так, сена у нас сёння каштуе 59,60. Давайте так. Можно продать як на фермерский кірмаш, на рынок, так и на
перакупшчыка, дарэчы, жывёлу. І трэба зараз знайсці траву. 49. То бок 10 еўра на тонну, што прыблізна складае 20%. На 20% больш. Пры гэтым, я б не сказаў, што там будзе на 20% больш справаў рабіць. Таму 100% мы зараз будзем збіраць, рабіць сена з гэтай травы. І вось мы завершылі варушэнне, мы атрымалі сена. Зараз трэба рабіць валок. Валок, які ўсё гэта зберэ ў радочак, і мы гэта потым ужо будзем збіраць на продаж. Добра, чапляем валку. І пачынаем валкаваць. Так, ну што, валокі зрабілі выдатна. Зараз будзем збіраць і прадаваць. А потым, як заўсёды, падрахуем, колькі ж мы зарабілі на гэтым полі. З аднаго ураджаю. Нагадаю, што звычайна ў год з такога поля збіраецца 3 ураджаі. Вось. А таму, што мы балака? Трэба працаваць, правда, не? Паехалі. Place
Выдатна, выдатна, вы толькі паглядзіце, мы сабралі ўсё поле, ураджай увесь наш. Усё, мы зараз імкнемся на наш фермерскі рынок. Мне вельмі пашанцавала, што кошты на сена сёння у нас амаль што блізкія да максімальнага. Хутка мы гэта пабачым з вамі, я толькі адвязу для вас. Імгненне для мяне хвілінка. Усё, на месцы выгружаемся, апошнюю нашу ходку. Зараз заробім трошачкі грошай нашых апошніх з нашага ураджаю першага. Ад гэтага вельмі прыемна. Гатова. І ўсё, паглядзіце толькі, колькі мы зарабілі. Божа, прафесар Сівая Барада быў правы, што трава – гэта тое, што нам трэба. Глядзіце, мы прадавалі ўсё гэта па 61 у лістападзе. Вось мы тут у лістападзе. Калі у студзені 62, у лютым таксама 62, то бок мы амаль у максімальныя кошты упісаліся, вы разумееце? Наколькі нам пашанцавала з цаною. Пры гэтым пры ўсім мы зарабілі з першага ўраджаю нашага 15,5 тысячаў еўра. Уяўляеце сабе, што гэта такое, што гэта азначае? Пакуль не уяўляеце, а я вам патлумачу. Усё вельмі проста. Трава дае ўраджай 3 разы за год. Простая матэматыка. 15 тысячаў на 3 – 45 тысячаў еўра. Пры гэтым пры ўсім высілкаў трава патрабуе мінімальных. Вам трэба толькі яе скасіць, паварашыць, сабраць у валок, а потым сабраць у прычэп. Каб у мяне быў прычэп яшчэ большы вось гэты, я б увогуле не стаміўся зусім. Таму што, даволі цяжка матацца туды-сюды, вельмі часта на гэты фермерскі рынок, калі ты ведаеш, што ў цябе ўсяго там колькі было 15 тоннаў, 1000 літраў улазіла вось у гэты прычэпчык, а, напрыклад, у вялікі прычэп улазіць больш за 80 тысячаў, уяўляецца, то бок на 5 разоў менш можна было б катацца ўзад ды ўперад. Карацей, 3 разы на год па 15 тысячаў. Паліва, як бачыце, няшмат пайшло. Прыблізна бак, гэта 500-600 еўра. Вось. І адсюль вынікае, што трава нам прынясе ў год як найменей 40 тысячаў еўра, што забяспечыць з вялікай, скажем так, з вялікім перабольшваннем нашыя крэдытныя ўтрымкі, так, якія мы плоцім за карыстанне крэдытам, так, не тарахці. Вось. І, карацей, гэта такі нармалёвы буст. Наше поле каштавала 247 тысячаў. То бок, дзякуючы траве, мы адаб'ем гэтае поле разам з тэхнікай прыблізна за 10 гадоў. У нуль выйдзем, так бы мовіць, калі мы кажам яшчэ і пра крэдыт, так, у 500 тысячаў. Так што, усё няблага выглядае. Так, сонца толькі ўстала, лічы, 9 ранку, таму нам трэба зараз будзе зрабіць задачы, якія нам даступныя сёння. Не тое ж, каб сёння, у лістападзе, гэта зразумела. Збор ураджаю не, культывацыя, зусім маленечкае поле. Добра, няхай будзе. Так, апрысквач не, цюкаванне не, араць, так, араць мы будзем. Так, праполка, сухастой, усё. Пакуль што ўсё, бяромся, садзімся і выконваем нашы кантракты, каб здабыць больш грошай. Паехалі.
Супер, добра. Мы ўзяліся, мы зрабілі. Усё атрымалася. Так, выдатна. Давайте мы зараз выйдзем з нашага трактара, паглядзім, колькі ў нас там грошыкаў. Магчыма, ёсць нейкія яшчэ кантракты на баранаванне і аранне. Так, сюды давай. Пераходзім, забіраем нашыя грошыкі, выдатна. Што ў нас ёсць? Каменне, раскаванне такі дрэва, траву... Варушэнне? О, гэта цікава. Гэта мы бяром, гэта ў нас ёсць. Паехалі, яшчэ адзін заказ ёсць. Так, мы готовы. Варушылку складаем. Мы выконали свою задачу, якую ад нас патрабавалі, праварушылі ўвесь гэты участак, то бок можна забіраць свае грошы, якія былі зароблены чэсна, як кажуць, сваім потам. Готово, узялі свае грошы. Так, збор ураджаю, каменню, апрыскацюкі, дровы, праполка. Не. Збіраць зелені і сухастой. Усё. Так, ну што, мы готовы вяртацца да сваёй базы. Таму раз, два, тры. Хутенька там апынемся. О, трэба заправіцца. Трэба зарабіць трошки паліва, так. Зарабіць, пробачце, заправіць трошки паліва, бо мы ўжо былі напалову пустыя. Так, ось яно, і колькі гэта ў нас пойдзе грошай? 310. Падыходзіць, няхай. Так, вось мы нарэшце і даехалі ўжо да нашага месца звычайнай дыслакацыі. Скідаем нашу варушылку, ад'язджаем трошачкі зусім і выходзім з трактару. Ну, пацярпі, ведаеш, што пацярпі, мы хутка цябе адмыем. Я разумею, табе не падабаецца, хутка адмыем, бо, шаноўныя, мне ёсць чым пахваліцца. Я ганаруся тою працаю, якую нам удалося, мне ўдалося зрабіць у лістападзе. Вы толькі паглядзіце, колькі у нас, па-першае, тэхнікі ёсць. Гэта ўсё, канешне, дзякуючы крэдыту. Поле, якое у нас прыносіць 15 000 еўра за адзін ураджай. Давайте, карацей, рахаваць. Мне падаецца, што гэта лепшае, што ёсць у канцы перыяда, які мы можам сабе адзначыць як значны нейкі. Так, фінансы. У лістападзе мы нічога не куплялі, мы толькі арендавалі тэхніку. Так здарылася, што я па недахопу досведу свайму застрах проста пасярод поля, калі ў мне скончылася паліва. Прыйшлося наймаць дадатковы транспарт, дадаткова прычэпка, везці сюды паліва, заправляць самому свой трактар, ну, вырашаць, карацей, праблемы. Ну, як кажуць, у універсітэтах гэтаму не вучылі, праўда, а калі галава дурная, то толькі сваю гэтай галавой досвед і атрымліваеш. З гэтым нічога не зробіш, як ёсць. Я буду зараз заправляцца як найчасцей. Вы ўжо гэта бачылі, калі мы вярталіся да хаты зараз. То бок 3,5 аддалі проста ў паветра. Няхай так і будзе, добра. Цалкам на паліва ў нас пайшло 1500. У лістападзе было шмат працы, але толькі паглядзіце, які вынік. 15 500 з нашага першага ураджаю травы. 15 500. Я на гэтае страціў прыблізна 1,5 гадзіны часу. Узгадайце толькі, калі ласачка, колькі пайшло часу, калі мы займаліся бураком, уборкай ураджаю бурака. Мы справіліся з гэтаю працаю прыблізна
у 14:00. То бок больш, у чым у 2 разы патрабуе часу. А тут, калі ласачка, скасіў, гэта ўсё пераварушыў, увалок сабраў, потым у прычэп загрузіў, адвёз, прадаў. Выдатна. Проста вау, беліссіма. Так і будзем працягваць, бо за 1 месяц мы зарабілі ўжо 16, дадайце да гэтага яшчэ верасень з 9 000 на кантрактах. І вы атрымаеце, што мы вельмі хутка, я лічу, што вельмі хутка адпрацуем свой крэдыт. Мы будзем пашырацца. Як я і казаў, мінулы раз вельмі хочацца, каб быў дом, але ведаеце што, калі ўжо мой прафесар, гэты сівабароды, аказаўся правы наконт травы, то гэта значыць толькі адное. Мы будзем мучыць нашага дзеда, вось таго, які нам дае жытло сваё у карыстанні, а сабе здесь, тут, на гэтым месцы, мы падбудуем жывёлагадоўчы комплекс. І хутчэй за ўсё гэта будуць авечкі першыя. Таму што трава, калі што, падыходзіць для кармлення авечак. Але перад гэтым трэба мець на ўвазе, што нам патрэбна цюка нарыхтоўшчык. Каб мы цюкі маглі складаць акурат пад жывёлагадоўчы комплекс. Ну, там ёсць такое месца. Вось, усё пабачыце, я мяркую. І гэта можна будзе захоўваць, то бок 1 ураджай да авечак, 2 ураджаі на фермерскі рынок. І такім чынам мы выйдзем у вялікі плюс. Хутка ці каротка, але выйдзем, я ўпэўнены ў гэтым на 100%. Зноўку паўтаруся, пакуль што атрымліваецца проста выдатна. Я вельмі люблю гэтую працу. Я ніколі не пашкадаваў ні аднаго моманту, ні секундачкі, ні хвіліначкі, ні гадзіначкі, што атрымаў такі ўзровень навучання, што ў мяне была магчымасць пазнаёміцца з гэтым прафесарам. Вось. І што мы атрымліваем за гэта неблагія грошы. А дзе вы, скажыце, яшчэ за 1 дзень, а дакладней сказаць, за 4 гадзіны раніцы заробіце 30 000 еўра. Мяркую, што нідзе. Ну, давайте так казаць, все ж таки, тут умоўны час, 4 гадзіны раніцы, гэта прыблізна тыдзень. Да, давайте так. То бок за тыдзень у месяц 30 000 еўра сваімі рукамі на сваіх тэхніцы. Сапраўды ёсць чым ганарыцца. Добра, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы з вамі хутка пабачымся ў наступных відэа. Ставце падабайкі, падпісвайце на канал. А пакуль.